Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмяркоўвае падзею Беларусі і за яе межамі, а ў гэты дзень і ў гэты час у нас як звычайна, што са сваім штотыднёвым аналізам падзеяў палітычных і не толькі палітычных наш аглядальнік, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, сябра вольнай Беларусі Павел Усов. Добрый день, спадар Павел. Витаю, добрый день. Спадар Павел, давайте почнем, может быть, с такой значной даты, якую штогод беларусы адзначаюць, а сёлета былі 510 годкі перамогі Вялікага княства Літоўскага над акупацыйным войскам маскавітаў маскоўскага княства, над маскалямі. Вы у гэты ж дзень, там ці можа на наступны дзень у сваім тэлеграм-канале, дарэчы, усім раю падпісацца, хто гэта яшчэ не зрабіў, на тэлеграм-канал Павла Усова. Ну і не забывайце пра YouTube-канал Еўрарадыё. Написали такі допіс под назвай «Нацыя жывая». Гэтыя былі звязаныя, вось гэта 8 верасня дата і ваш допіс. Вот што вы хотели сказаць, што хотели донесці? Гэта так супала, просто дзень ці два перад гэтым у сеці показалася відэо, якое было записано рэдактарам «Жыццё Маліна» з былым добраахвотнікам ва ўкраіне, які сцвердзіў, што беларуская нацыя амаль памёрла. Што, канешне, на маю думку, такія словы, асабліва калі гэта тычыцца Беларусі і тых умовах, у якіх знаходзіцца наш народ, думаю, гучаць недарэчна і ввогуле не павінны гучаць пры маўклівай згодзе рэдактара, то бок нейкай там рэакцыі. Мне падаецца, журналіст, это не асабліва беларускі журналіст, не проста журналіст, у яго павінна быць пазіцыя, і такія спрэчныя тэзы з боку чалавека, які да канца не разумее, у якой сітуацыі знаходзіцца краіна і якія гістарычныя падзеі і пераломы гэтая краіна і нацыя перажыла, трэба, каб была адпаведная рэакцыя. Тым не менш, якраз такі, як я гляджу на рэакцыі некаторых СМІ, якія лічаць сябе незалежнымі, нацыянальнымі, яны хутчэй гатовы распаўсюджваць такія супярэчлівыя, можна нават сказаць, скандальныя заявы, а не абвяргаць іх і ці не удавацца ў спрэчку, бо ўсё ж такі СМІ і галоўная задача нацыянальных СМІ — гэта фарміраванне нацыянальнай свядомасці, нацыянальнай ідэі, нацыянальнай думкі, нацыянальнага светапогляду, а не распаўсюджваць гучныя тэзы, якія не маюць нічога супольнага з рэчаіснасцю. З гэтага вынік мой такі допіс адносна таго, што калі б беларуская нацыя памёрла як нацыя, так, то не было Беларусі як краіны. І той факт, што Лукашенко вымушаны утрымліваць сваю ўладу, вапіраючыся на расійскія багнеты, таксама сведчыць пра тое, што нацыя жыве, нацыя, не насельніцтва, а менавіта нацыя, намагаецца змагацца, наколькі гэта магчыма ва ўмовах тэрору і знешняй акупацыі. Ну і, канешне, вось на такое неўданае, на маю думку, інтэрв'ю наклалася і падзея з 1514 году, падзея, якая звязаная, і з'яўляецца прыкладам воінскай славы беларускага, літоўскага народу, цывілізацыі літоўскай, бо гэтыя словы зараз нараджаюць таксама супярэчлівыя і спрэчныя рэакцыі. Так, літвінаў, літоўскага Вялікага княства Літоўскага, часткай якой, ядром якой была Беларусі, насельніцтва Беларусі. Гэта адна з тых вялікіх перамогаў, якой мы можам ганарыцца. Яшчэ варта прыгадаць фактычна амаль 100 гадоў пасля вось гэтых падзеяў, бо гэта была серыя войнаў, гэта была серыя бітваў, была бітва пад Чашнікамі, дзе таксама літоўскія войскі перамаглі. 100 год пасля гэтай бітвы
агульнае войска Рэчы Паспалітай узяло Маскву. Потым у 1661 годзе таксама прыклад такога змагання, калі магілёўцы знішчылі маскоўскі гарнізон. Гэта значна больш драматычная падзея для маскалёў, бо тады вось гэтая канцэпцыя пачала быць папулярызаваная якраз такі Масквой, што Масква — гэта цэнтр, які павінен збіраць праваслаўныя славянскія землі, перахапіць ініцыятыву ў Вялікага княства Літоўскага, і для іх маскалёў было абсалютна нечаканым, як жа так, вось праваслаўныя браты Магілёва выразалі вайсковы гарнізон. І вось гэтыя даты і гэтыя падзеі шмат у чым павінны, канешне, значна часцей на сябе звяртаць увагу. І добра, што вось адбываецца папулярызацыя гістарычнай мінушчыны беларусаў. Беларусы пачынаюць прыгадваць яе, пачынаюць разумець, што гэта іх мінушчына, і што маскалі ніякія не браты, і што Беларусь навяла беларускія землі, насельніцтва гэтых зямель. Літоўскае Вялікае княства вяла бесперапынныя войны, бо як я ўжо казаў, 514 год — гэта адзін з элементаў, адзін з момантаў тых войнаў, тых навалаў, якія здзяйсняла маскоўскае княства на Вялікае княства Літоўскае за часоў Івана III, за часоў Івана IV, жудасная разня, якую ладзілі маскавіты у Полацку, у Вітэбску, як знішчалі, палілі землі і знішчалі насельніцтва Вялікага княства Літоўскага. Усё гэта трэба прыгадваць, і ўсё гэта сведчанне вялікай гісторыі, якой мы павінны ганарыцца. Канешне, беларускія лукашэнкаўскія ўлады намагаюцца гэта неяк так прытушыць, хаця я думаю, што нават у атачэнні Лукашэнка ёсць тыя людзі, якія ўсё ж такі адкрываюць для сябе мінушчыну і пачынаюць разумець, што Беларусь — гэта не Расія, што Беларусь — гэта асобная цывілізацыя, як, на жаль, некаторыя, і тым ліку беларускія даследчыкі жадаюць ўсё ж такі прывязаць Беларусь і заходнія даследчыкі да нейкай усходняй славянскай цывілізацыі, хаця калі паглядзець на гісторыю, на традыцыю, на сістэму каштоўнасцяў палітычных, на уклад узаемаадносінаў паміж насельніцтвам, шляхтай і вялікім князем і каралём пазней Рэчы Паспалітай, гэта абсалютна іншы палітычны цывілізацыйны уклад. Але, канешне ж, вось гэтая сістэма ідэалогіі, сістэма прапаганды яшчэ з часоў Карамзіна, і потым ужо, калі гэта стала асновай вось гэтай канцэпцыі заходнерусізма, вось намагаліся уцягнуць ці утаптаць Беларусь, зрабіць яе часткай вялікага рускага народу, трыадзінага рускага народу. Гэта міфалогія, народжаная расейскай царскай прапагандай, і потым гэтая вось міфалогія, яна прадавалася ўжо на захад, і на захадзе яе таксама ўспрымалі як нешта вось само сабой разумеючымся, што гэта як жа тут праваслаўе, хаця праваслаўе Украіны і там Беларусі, Вялікага княства Літоўскага, гэта было зусім іншае праваслаўе, чым праваслаўе маскоўскае. А потым ужо і уніяцтва, і зусім іншае мэтапалаганне, зусім іншае успрыняццё света, філасофія іншая. Дарэчы, гэта якраз такі Вялікае княства Літоўскае, і асветнікі Вялікага княства Літоўскага асвятлялі маскавітаў, прыносілі кнігадрукарства. Варта таксама прыгадаць, як кніжкі Францыска Скарыны паліліся ў Маскве. Так што не трэба змешваць нашыя цывілізацыі, гэта асобныя цывілізацыі. І сённяшнія падзеі
Я ўжо не кажу пра там 19 стагоддзя, пра 20 стагоддзя, асабліва зараз сённяшнія падзеі паказваюць, чым ёсць гэтая расійская цывілізацыя. Так, гэта азіяцка-еўрапейская цывілізацыя. Вось расіяне любяць казаць, мы еўразійская цывілізацыя, ставячы на першае месца Еўропу. А насамрэч гэта азіята-еўрапейская цывілізацыя. Там элементаў азіяцкага значна больш, чым элементаў еўрапейскага. Я і кажу і ў геаграфічным сэнсе, гэта 70%, гэта Азія. Тэрыторыі Расіі і ў філасофіі, і ў думках, і ў паводзінах, і ў бачанні, і ў мове, і ў захаваннях. Гэта азіацка-еўрапейская цывілізацыя, а Беларусь гэта частка якраз такі еўрапейскай цывілізацыі. Адзін з элементаў еўрапейскай цывілізацыі з праваслаўна-уніяцкім ухілам. Я б вось так акрэсліў, канешне, праваслаўным канстантынопольскім, а не маскоўскім, бо гэтае праваслаўе пазней была, канешне, пераламаная праз нагу маскоўцамі і навязаны менавіта маскоўскі патрыархат. Я б вот про цывілізацыйныя, можа быць, адрозненні хацеў бы працягнуць, але таксама сённяшнім днём і у звязку з 510 гадавінай адзначэння. З гэтай нагоды напісала такое віншаванне да беларусаў з гэтым днём Ціханаўская у твітары. Але не про Ціханаўскую ў дадзеным выпадку і не про яе твіт, і нават больш про рэакцыю у ліберальнай часткі расійскіх вот гэтых апазіцыі ліберальнай, якой чамусьці там падарвала ўсё, што можна, і пачалі пісаць про ўсё, што да как вы можете, да мы ж вот как бы святкаваць тое, што мы вот адзін народ, а тут адзін аднаго білі, ідзі котлеты жар, они тут разважае на такія тэмы і гэтак далей, гэтак далей. Ну, здавалася б, адукаваныя людзі, здавалася б, ворагі Пуціна імперыялізма, здавалася б, самі лібералы, самі уцяклі ад рэжыма пуцінскага і вайны за мяжу. І такая рэакцыя. Вот вас яна здзіўляе ці не? Ніколькі яна не здзіўляе. Скажем, збольшага Расія і мысленне часткі ліберальнай апозіцыя расійская, абсалютна імперыяльная, і немагчыма быць палітыкам расійскім, не з'яўляючыся імперцам. Бо краіна, якая будавалася на каланіяльных тэрытарыяльных захопах і зараз збольшага выкарыстоўвае велізарную колькасць, там больш за 100 народаў у Расіі дзеля сваіх мэтаў, і хто там ваюе ва Ўкраіне, это, скажем, меншасці, гэта этнічная, там, Каўказа і Сібіры. Ну і, канешне, калі нехта хоча быць расійскім палітыкам, ён фактычна ўжо сыходзіць з імперскіх пазіцый у захаванні велічы Расіі, бо як жа Расія вялікая, а тут нейкае там Вялікае княства Літоўскае біла Маскалёва, а яшчэ не ўзгадалі ні Гедыміна, ні Альгерда, які там на Маскву тройчы хадзіў, так, і не прыгадалі пра тое, што Масква была васалам Вялікага княства Літоўскага, маскоўскае княства пры Вітаўце. Як жа так, аказваецца, беларусы ставілі на калені так усю гэтую Масковію, і Масковія вымушана была за дапамогай у змаганні з Вялікім княствам звяртацца альбо да крымскіх ханаў татараў, альбо там да князёў іншых Нагайскай арды ці нават мангола-татараў, каб паставіць на калені Новгарад. Таму нават уласная гісторыя ім падаецца як нешта велічнае, што Расія ніколі не захоплівала народа, а вяла толькі нейкую такую культурніцкую палітыку, асваенне Сібіры, Чукоткі і гэтак далей. І гэта яшчэ раз паказвае, што у нас, як у
беларускай нацыі, якая павінна абапірацца на свае нацыянальныя ўласныя інтарэсы, не можа быць хаўруснікаў у Маскве. Ну, просто не можа. У прынцыпе, пакуль не зменіцца характар мыслення. А я не думаю, што нейкі палітык, які будзе сыходзіць з думкі пра тое, што неабходна рэімперыялізаваць, не рэімперыялізаваць, а дэімперыялізаваць Расею, неяк даць свабоду, незалежнасць тым жа рэспублікам Сібіры, Саха, Якутія, прабачце, адно і тое ж Мардва ці Тыва, якія павінны атрымаць па сутнасці незалежнасць, ну, гэта не быць расійскім палітыкам. Бо збольшага насельніцтва Расія таксама шавіністычная, імперская і вельмі моцна, вельмі энергічна адгукаецца на тое, як у той момант, калі Расія пачынае мабілізаваць свае сілы і пагражаць усяму захаду. Вельмі шмат жа лібералаў так званых пераключыліся і пачалі падтрымліваць Пуціна пасля 2014 году. Вельмі шмат. У тым ліку і тых, хто сыходзіў там, хто пераехаў туды з Беларусі, той жа Суздальцаў, так, ці Кірыл Коктыш. Вельмі хутка нават беларусы, якія пераязджаюць у Масковію, становяцца чамусьці нават большымі імперцамі, чым самі расійскія імперцы. Таму ў гэтым нічога дзіўнага няма, але трэба заўсёды і ввогуле адкінуць думкі пра тое, што мы будзем там нейкім чынам з дэмакратычнай Расіяй там сябраваць. Ніколі Расія не стане дэмакратычна. У тым выглядзе, у якім яна ёсць, яна проста не стане дэмакратычна. Там неабходныя сотні гадоў, каб увесці нейкую дэмакратычнасць з улікам той культуры аўтарытарнай. Там часам параўноўваюць з Злучанымі Штатамі Амерыкі, але Злучаныя Штаты Амерыкі будаваліся на пратэстанцкай культуры і на пратэстанцкай этыцы, на місіянарстве, на місіях, на вось гэтай аўтаноміі індывідуальнай і гэтак далей ад самага пачатку. Як і шмат якія краіны ў самой жа Еўропе, тая ж самая Великабрытанія ці Нідерланды. Таму казаць, што вось мы там будзем крочыць шляхам там Злучаных Штатаў Амерыкі, не маючы для гэтага нават культурных каштоўнасцяў, культурнага бэкграунда, ну просто смешна. Таму вельмі здзіўляе вось гэта ілюзіі наконт таго, а яны працягваюць быць, што вось трэба мець добрага суседа, не трэба адгароджвацца, да мы вось будзем там разам будаваць агульную будучыню. Гэта ілюзіі, вельмі небяспечныя ілюзіі. І па сутнасці ўжо зараз трэба змяняць хаця б нават у палітычным асяроддзі думанне, ментальнасць. Ну, дарэчы, гэта добра. Я не ведаю, ці сама Ціхановская напісала гэты там допіс у Твітары, ці нехта з яе каманды, але можна паглядзець, як адбывалася трансфармацыя гэтых усіх упісаў. Ну, просто зрабіць такую рэфлексію. 20-21 год ад мудрага Пуціна, так, што вось ад мудрай Масквы, там да дапамогі для беларусаў у дэмакратызацыі. Потым 23 год, калі знову вось яе каманда напісала нешта там кшталту калі змененыя былі словы Кастуся Каліноўскага, які казаў, што толькі тады ты зажывеш на родзе мой шчасліва, калі маскаля над табой не будзе. І памятаем, як з гэтых словаў прыбралі маскалёў, якое выклікала гэта абурэнне ў беларусаў. Так, што, ну як же, як такія словы, тым больш у годкі паўстання 863 году, і ўрэшце рэшт вось эвалюцыя перайшла на той узровень, калі Расія гістарычна пачынае ўспрымацца як вораг. Я не ведаю, ці гэта было б добра, калі б гэта былі яе словы, а я не ўпэўнены. Гэта хутчэй працуе яе там служба, але добра было б, калі насамрэч адбылася такая трансфармацыя ў свядомасці, калі гэта не нейкія кан'юнктурныя рэчы, як з 23 лютым, я памятаю, калі офіс Ціхановскай хацеў зрабіць 23 лютага днём герояў, выкарыстоўваючы савецкую міфалогію ў 21 годзе. Наколькі глыбока адбылася вось гэтая трансфармацыя? Ну, спадзяюся, што глыбока. Тады, ну, ўжо можна казаць пра
паступовую эвалюцыю, хаця з іншага боку я таксама чуў у інтэрв'ю там сярод між іншым беларускіх аналітыкаў, што Ціханаўская не павінна становіцца пазняком, павінна там вось неяк зберагчы свой электарат, які не антырасейскі, вось не выказваць так востра пра Маскву. Знову вось гэтыя ментальныя шкодныя установкі, што мы павінны вось ўсё ж такі падабацца Маскве. Хто сказаў, што мы павінны падабацца? Чаму мы павінны падабацца Маскве? Якраз такі вось гэтае сутыкненне з Масквой нават на сёння на інтэлектуальным, на ментальным, ідэалагічным узроўні, гэта тое, што будуе нашу нацыю. І чым больш такіх сутыкненняў, тым больш будзе загартаваная свядомасць і ментальнасць беларусаў, і тым менш будзе такіх выказванняў адносна таго, што беларуская нацыя амаль памерла. Не памерла яна. Пакуль мы размаўляем на беларускай мове, пакуль мы памятаем нашу гісторыю, пакуль мы папулярызуем нашу гісторыю, пакуль ёсць такія рэакцыі з боку квазілібералаў расійскіх, гэта азначае, што нацыя не толькі жыве, яна змагаецца, яна адроджваецца. Дарэчы, варта прыгадаць, што якраз такі гэта расійскія лібералы былі аўтарамі, я ўжо не раз казаў пра Чубайса, канцэпцыі, што Расія павінна быць ліберальнай імперыяй. Што ў Расіі ёсць гэтая ліберальная. Вось это 2003 год, якраз калі частка беларускай апазіцыі таксама ездзіла на паклон у Маскву, чакаючы, што вось адбудзецца нейкая там трансфармацыя, лібералізацыя, што вельмі небяспечна. На чым палягаў гэты лібералізм імперскі, акрэслены Чубайсам? Ён жа не будаваўся на каштоўнасцях, там правах чалавека, якія там у 2003 годзе пасля другой чеченскай вайны, пасля таго, як там пачалі палітыкаў забіваць таго ж Літвіненка, які там ліберальны. Гэта эканамічная экспансія выключна і не перанос нейкіх рынкавых рэформаў, бо Расія гэта не рынкавая гаспадарка, гэта карпаратыўная гаспадарка. Якраз такі выкарыстанне вось гэтых дзяржаўных вялікіх карпарацый для падпарадкавання эканамічнага, пасля гэтага і палітычнага, культурнага былых сваіх калоній. То бок рэімперыялізацыя гэтай Украіна, і на Украіне гэта актыўна вялося праз расійскі арыентаваны на Расію алігархат у Беларусі, спробы прыватызаваць якраз такі маёмасць нацыянальную, каб яна была перададзена ў рукі расейцаў. І больш таго, шмат якія эканамісты беларускія казалі, што ў гэтым нічога кепскага няма. Ну як жа, якая розніца, хто будзе плаціць нам падаткі? Зараз мы бачым, якая розніца. І вось адсутнасць думання ў катэгорыях нацыянальных інтарэсаў, якое не было, толькі зараз пачынаецца афармляцца разуменне, што ёсць нацыянальны інтарэс. Спадзяюся, што гэты працэс будзе працягвацца. Фактычна вось і давёў нас да гэтай сітуацыі, што мы павінны значна больш прыкладаць высілкаў для абароны нацыі, для яе аднаўлення, для яе падтрымання, нягледзячы на тое, што Расія выкарыстоўвае каласальныя рэсурсы для таго, каб ад Беларусі у сэнсе культурна-палітычнай самастойнасці нічога не засталося. Я б хацеў яшчэ абмеркаваць тэму, якая была узнятая учора падчас пасяджэння у Лукашэнкі, як там так званы первый, таму што першы у іх гэта толькі бутик, а калі размова пра асобу, то это первый выключна. Так вось гэты так званы первый вельмі абурыўся з нагоды таго, што як это там было сказано, што гэтыя вось збеглыя і сродкі масавай інфармацыі актыўна піараць тэму, што выбары чарговыя, ці дакладней правільнее будзе сказаць, што электаральны гэты рытуал, які будзе арганізоўваць цэнтральная выбарчая камісія по правядзенню вот этих вот рытуала по перапрызначэнню Лукашэнкі, і што яна пройдуць 23 лютага, і маўляў, вот это не тое, гэта не сёе.
важна ўсё ж таки мае значэнне і чаму ён так вось загнаўся з нагоды того что ну нібыта інсайды прайшлі что стала вядома на якую дату та сама плануецца гэты рытуал. Ну яго хутчэй за ўсё бянтэжыць не сам факт там калі што там будзе ў Беларусі, бо ці 23 гэта будзе ці 20 лютага ці 20 ліпеня збольшага гэта не мае ніякага значэння. Я думаю для яго вельмі непрыемна, калі насамрэч такія выцекі ёсць, тое што яны ёсць і што немагчыма ён не здолеў цалкам стэрылізаваць вось тую прастору, бо рашэнне ўсё ж такі адносна таго, калі будуць праводзіцца выбары, не прымаецца ў шырокім коле. Гэта нейкае там больш зачыненае кола, магчыма, Рада бяспекі, дзе там па сутнасці павінны быць толькі выключна адданыя яму людзі ці там трошки там адміністрацыя і зараз загадзя яшчэ нават калі там да лютага некалькі месяцаў інфармацыя пра магчымае тое што 23 год будуцца выбары з'явілася хіба 1,5 месяцы ці нават 2 месяцы назад. Для яго вось гэта небяспечна, што нягледзячы на рэпрэсіі, нягледзячы на чысткі, планы нават якія толькі так агучваюцца ці проста абмяркоўваюцца у вузкім коле, раптам становяцца тэмай для дыскусіі у апазіцыі, што ўсё ж такі ёсць яшчэ не да канца зачыненыя каналы, праз якія вось гэтая інфармацыя выходзіць за межы Беларусі і трапляе да апазіцыі. Вось менавіта гэта для яго і для ягонага атачэння з'яўляецца небяспечным, то бок гэта сведчанне таго, што ён па сутнасці ўсця ж не можа нікому там давяраць. Бо калі пра нейкія выбары выходзіць інфармацыя, значыцца і пра здароўе можа выходзіць інфармацыя, пра нейкія там сцэнары транзіту можа выходзіць інфармацыя, і хто злівае гэтую інфармацыю, ну, вялікае пытанне. І тое, што сістэма не інтэгральная, не стэрыльная, вось і думаю, што менавіта гэта з'яўляецца для яго праблемай, і гэтую праблему невядома як вырашаць. І напрыклад, у крытычны момант, канешне, выцекі інфармацыі могуць сур'ёзна сістэме зашкодзіць, асабліва, як я ўжо казаў, і калі там стан здароўя ці нейкі транзітны сцэнар, гэта небяспечна для такіх таталітарных сістэм, бо можа іх дэстабілізаваць. Што тычыцца датаў, то яшчэ раз кажу, там і кіраўнік ЦИКу і Лукашенко там казаў пра некалькі варыянтаў. Яшчэ раз падкрэслю, што ў сённяшняй сітуацыі раней там Лукашенко даволі часта любіў маніпуляваць гэтымі выбарамі, каб нібы дэзарыентаваць апазіцыю, не дазволіць ёй прыгатавацца. Зараз не мае сэнсу такія гульні гуляць па той простай прычыне, што апазіцыі няма у Беларусі па факце. Як суб'екту палітычнага яе проста там не існуе. І што 23-го, я яшчэ раз падкрэслю, лютага, што 20 ліпеня гэта збольшага не мае ніякага значэння. Чакайце, як жа нема, а як жа ж гэта сама канструктыўная апазіцыйная ЛДПБ партыя на чале з Дик-Пик старшынёй Гайдукевічам? Яна ж не апазіцыйная, яна ж не апазіцыйная і ніколі апазіцыйнай не было, і там больш Гайдукевіч нават баіцца гэтага слова апазіцыйнасць. Не, там калі нешта захочуць яны гуляць, як мне падаецца, наўрад так гэта выцягнуць канапацкую, напрыклад, бо нават расейцы зразумелі, што гуляць ва ўмовах вайны ў выбары нават з кантралюемымі кандыдатамі небяспечна, таму яны выставілі некалькі Пуціных, якія проста казалі, што мы вось за Пуціна, галасуйце за Пуціна. Тое ж самае будзе ў Беларусі, але думаю, што характар, дата выбараў будзе акрэслівацца агульнай абстаноўкай вакол Беларусі, наколькі будзе
інтэнсіўнасць вайсковых дзеянняў ва ўкраіне і ў Расіі. І, напрыклад, калі пагрозы нейкія будуць часцей, шахеды будуць залетаць, то, напрыклад, усебеларускі народны сход можа заявіць, што давайте мы перанесем выбары яшчэ там на год. Небяспечная сітуацыя такая крытычная, тым больш, што якая розніца, і так усе прагаласуюць за Лукашенка. Але вось гэтыя спробы ўсё ж такі згуляцца ў выбары, я думаю, мае толькі адну мэту. Нават не вярнуць нейкую там частку легітымнасці, якую Лукашенко страціў у 2020 годзе, а хутчэй перанапісаць, пералаштаваць, перагрузіць палітычны кантракт з часткай беларускага насельніцтва. То бок правесці выбары так, каб яны былі праведзены стабільна і фактычна з удзелам, без удзелу, нават без удзелу грамадзянаў, але проста вось тое, што маўклівая згода з новым парадкам, яна ёсць з боку насельніцтва, на фоне таго, што апазіцыя нічога прапанаваць і тым больш нічога зрабіць у Беларусі не можа. Вось асноўная ягоная мэта. То бок паказаць насельніцтву, што ў гэтай сітуацыі выбараў у іх няма. Яны павінны проста пагадзіцца. Маўкліва пагадзіцца з сітуацыяй і на гэтым скончыць. І, магчыма, у перыяд выбарчай кампаніі, каб зацвердзіць гэты кантракт умоўны і асабліва пасля, калі яна пройдзе спакойна, выпусціць большую частку палітычных зняволеных. Без гэтых асноўных постацяў, але большую частку палітычных зняволеных, якія ўдзельнічалі ў пратэстах, якія там крытыкавалі ўладу. І такім чынам ён вось запячатае новы кантракт. Вы мяне маўкліва падтрымалі, і там не было ніякіх эксцэсаў, сидзіце ціха, а я вам вось узамен выпушчу там 1000 чалавек. І пасажу новых 1,5. Але у сваёй папулісцкай манеры, как бы так сказать, жадаючы паказаць, што ён тут вот готовы на любую электаральную барацьбу, заявіў: да любы тут прыходзьце, давайте, хто б там не быў, давайте удзельнічайце ў выбарах. На гэта адказаў яму Латушка. Хто жадае, можа зайсці там у тэлеграм-канал Павла Латушкі, там ці НАУ, ці аб'яднанага пераходнага кабінета, і ва ўсіх СМІ как бы было тое, што ён сказаў. Але вы, прааналізаваўшы гэтыя словы Латушкі, прыйшлі да цікавых высноваў. Прытрымлівайцеся іх па-ранейшаму, і што гэта за высновы? Гэта высновы, што як бы там не было, Павел Латушка распачаў уласную прэзідэнцкую кампанію з заявамі, амбіцыйна заявіў, што гатовы стаць там і удзельнічаць у выбарах, калі б яны былі, і стаць прэзідэнтам, парушыўшы тым самым нефармальную дамоўленасць і фармальную дамоўленасць адносна таго, што Ціхановская з'яўляецца пажыццёвым прэзідэнтам-электам, пажыццёвым у тым сэнсе, што яна будзе выконваць ролю і функцыю прэзідэнта-электа, пакуль у Беларусі не адбудуцца праўдзівыя сумленныя прэзідэнцкія выбары. То бок это ўжо відавочна канфлікт інтарэсаў і сведчанне таго, што гэтыя канцэпцыі яны не працуюць, і яна слабая у сэнсе фармальным. Я маю на ўвазе вось гэты тэзіс, які не абапіраецца не на якія там прававыя ці іншыя электаральныя кампаненты, што Ціхановская пасля 25 году застаецца пры вось нефармальным тытуле прэзідэнт-элект. І гэты тытул нібы падтрымалі тыя структуры, якія былі на канферэнцыі ў жніўні 24 году, то бок вось ужо, паглядзіце, прайшоў месяц, а ўжо гэтыя дамоўленасці ўжо не працуюць. Таму гэта таксама сведчанне дадатковае таго, што вось гэтая канкурэнцыя паміж цэнтрамі ў Варшаве і ў Вільні будзе нарастаць, і што
Павел Латушка ўсё больш і больш будзе выходзіць з ценю і заяўляць прэтэнзіі на лідарства палітычнае ў апазіцыі. А вось сканчэнне электаральнага тэрміну фармальна надае больш магчымасцю прэтэндаваць і прэтэнзіі на вось гэтае лідарства у межах апазіцыі, хаця наколькі яно будзе магчымае далей ва ўмовах дэвальвацыі агульнага даверу да апазіцыі сказаць вельмі цяжка. Але вось я думаю, што такія заявы і выказванні Павла Латушка могуць выклікаць дадатковую напружанасць на лініі офіс і персанальна там НАУ, бо Павел Латушка ўваходзіць у кабінет, магчыма, з прэтэнзіяй узначаліць гэты кабінет. Хаця яшчэ раз падкрэслю, што статус усіх гэтых структур, як КР, так кабінету і офісу спадае. Таму канкурэнцыя будзе ўсё ж такі ўзрастаць менавіта дзеля таго, каб, па-першае, захаваць прастору для жыцця, ну а па-другое, магчыма, на нейкую перспектыву зрабіць фундамент для будучай палітычнай кар'еры ў Беларусі, калі адбудуцца змены, хаця невядома, канешне, калі гэта адбудзецца. Другі момант сведчання таксама адсутнасці адзінай нейкай электаральнай стратэгіі. Ну, нават не электаральнай, прабачце, а антывыбарчай стратэгіі на 25 год, нічога супольнага, сумеснага не зроблена, як павінен хто захоўвацца, якія павінны быць падыходы. У апазіцыі таксама няма і не агучана, і наўрад ці нешта сэнсоўнае з'явіцца. Ну, акрамя там віртуальных яськаў гаспадароў там ці яшчэ двух крыжыкаў. Вось нешта такое кшталту, ну, нейкай фікцыйнай інфармацыйнай кампаніі нешта будзе. А што прапанаваць сёння, ну, напэўна, ніхто не ведае. Ну і апошні момант знову ўсё круціцца вакол прэзідэнцтва, вакол вось гэтай пасады з неабмежаванымі паўнамоцніцтвамі. Я яшчэ раз падкрэслю, што ва ўмовах Беларусі ў пераходны перыяд пакідаць пасаду прэзідэнта з такімі пашыранымі паўнамоцтвамі проста небяспечна. І я не ведаю ніводнага чалавека, які мог бы, скажем, не спакусіцца на тыя ўладу, на ўладу абсалютную фактычна ўладу, калі прэзідэнцкая ўлада значна больш уплывова і канцэнтруе моц, чым парламент і канстытуцыйныя нейкія галіны ўлады, няма такіх людзей. Таму я лічу, што ў рыторыку, палітычную мову трэба уводзіць якраз такі больш і больш аспекты, звязаныя з парламенцкай ці парламенцка-прэзідэнцкай рэспублікай, а ніяк не змаганне за прэзідэнцтва. Мы не за прэзідэнцтва змагаемся, за незалежную Беларусь, за дэмакратычныя інстытуты, і прэзідэнцтва не абавязкова павінна быць гэтым інстытутам. Але я вярнуся да вашага допіса. Вось вы ўсё ж таки прыйшлі да высновы, што гэтая заява Павла Латушкі, як там было сказано, што ОСТ моцна напружыліся з гэтай нагоды. І далей я цытую, дарэчы, з тэлеграм-канала Павла Усова, на які раю вам усім падпісацца, калі хто гэтага яшчэ не зрабіў. Не забывайце падпісвацца на YouTube канал Еўрарады, ставце свае падабайкі, націскайце на званочак і расшэрвайце. Ну і пішыце свае каментары. Далей я цытую: для ОСТ Павел Латушка гэта праблема. С аднаго боку ён становіцца кропкай прыцягнення, хаця па незразумелых прычын ён не можа скансалідаваць рэсурсы, якія адыходзяць з іншых структур. Прыкладам з'яўляецца крызіс у НАУ. Таксама ў вачах заходнікаў ён застаецца прымальным. З іншага боку, ОСТ ужо не ў стане адціснуць Павла Латушку са сцэны. Вось вы прагназуеце такую унутрывідавую барацьбу зараз? Наколькі я ведаю, гэтая унутраная барацьба, яна была фактычна з 20-го году. І Павла Латушка там адціскалі. Яна абвастрылася таксама з з'яўленнем Кавалеўскага. Яна заўсёды былі такія ўнутраныя супярэчнасці. Ніколі там не было
унутранай кансалідацыі і ідэалагічных супадзенняў, то бок і бачання агульнага пра тое адносна таго, як павінна развівацца далей палітычная структура. Гэта было перш за ўсё звязанае з тым, што у Ціханаўскай быў фармальна вось гэты палітычны аўтарытэт, і ўсё павінна было падпарадковвацца Ціханаўскай. І, дарэчы, НАУ стваралася як такі прататып ураду. Але якраз такі офіс блакаваў магчымасць развіцця, казаў, што гэта абсалютная ініцыятыва Латушка, яна супярэчыць агульным поглядам, і вельмі доўга не хацелі прызнаваць неабходнасць стварэння кабінету. З вялікім спазненнем урэшце рэшт гэты кабінет быў створаны ў 22 годзе. І, канешне, яго там і адціскалі, і былі ўнутраныя міжасабістыя канфлікты. Гэта не давала магчымасці кансалідаваць і функцыянаваць эвалюцыйным такім стабільным шляхам. Ну і, канешне, да фактычна там 22-23 году Павел Латушка не мог нейкія там выказваць свае асабістыя чаканні і бачання, бо уплывы Ціханаўскай на міжнароднай арэне, там сярод беларусаў яны былі да пэўнага моманту непадважальнымі. Зараз, калі мы назіраем спад, крызіс у кабінеце, крызіс пэўны ў офісе, канешне, вось такія людзі у пэўным сэнсе самадастатковыя, так, яны будуць ужо выходзіць з ценю там Ціханаўскай ці з ценю офіса, тым больш, што яе атачэнне пакідаюць людзі кваліфікаваныя, якія б маглі нейкім чынам ствараць статус кабінету і офісу. Гэта там сыход Сахашчыка, сыход Кавалеўскага, гэта ўсё падрывае, канешне, аўтарытэт і сэнс існавання кабінету. Таму я думаю, што так, канкурэнцыя будзе ўзрастаць. Больш таго ж, барацьба зразумела зараз, калі адбудуцца выбары ў 25 годзе, гэта азначае, што яшчэ 5 год спакойна ці неспакойна Лукашенка будзе кіраваць. А што прапанаваць на наступныя 5 год? Якая павінна быць стратэгія? Што рабіць? Якія там інстытуты развіваць? Фактычна не да нейкага сэнсоўнага выніку ніводная ініцыятыва так і не прыйшла. Палітычная, інстытуцыянальная, структурная, іх па сутнасці няма. Праблемы ў КС, КР, праблемы ў кабінеце. І што на наступныя 5 год прапанаваць? Вось таму я думаю, што і канкурэнцыя, і такая яшчэ унутраная барацьба, і яна будзе ўзрастаць. І, канешне, перш за ўсё у адносінах з заходнімі прадстаўнікамі. Захад, як гэта звычайна, пасля 5 год шукае іншыя постаці, іншых фігур. Вось для іх таксама гэты электаральны цыкл мае важнае значэнне. Не важна зусім, што там Ціханаўская кажа, выбараў няма, што я буду працягваць свае паўнамоцніцтва. Не, Захад жыве таксама ў электаральных цыклах. Яны заўсёды казалі, так удзельнічайце ў выбары. Выбараў няма, але вы ў выбарах удзельнічаць. Таму яны будуць таксама ў 25 годзе пераглядаць ці ператасоўваць вось гэтую палітычную прастору, і думаю, што могуць пашырыць адносіны, кантакты нейкія значна большыя, на значна большай ступені якраз з іншымі асобамі, у тым ліку Латушка. Ведаеце, прачытаўшы ваш допіс, я зразумеў, што мы ніякім чынам не зможам абысці гэтую тэму ў нашым сённяшнім эфіры, і попрасіў Павла Латушку, каб ён пракаментаваў тыя высновы, якія вы зрабілі па выніку вось гэтай пікіроўкі Латушка-Лукашенко. Я цытую тое, што ён мне напісаў. Палітолагам не можа быць палітык. Палітолаг не казачнік. Ён напісаў, в сэнсе вы, напісалі сваю казку. Шкада, праўды там 0. Офіс вельмі станоўча адрэагаваў, бо гэта удар па Лукашэнку. І просіць спытацца падчас эфіра, што асабіста вы, спадар Павел Усаў, зрабілі за гэты час. За які гэты час? За 20 год? Так, магу сказаць. Тут напісана, зрабіў за гэты час, без удакладненняў.
Ну, я думаю, што не мае сэнсу пакуль што казаць, што было зроблена даволі шмат, а тое, што такая вострая рэакцыя на тое, што я зразумеў, ну, мае права Павел Латушка так рэагаваць. Гэта рэакцыя на ягоныя словы, што тое, што я маю права як заўгодна аналізаваць і інтэрпрэтаваць, ягоныя выказванні ці паводзіны, гэта маё права. Карацей кажучы, кожны застаўся пры сваім. Ну, хаця, как бы, з іншага боку. Вось мне цікава, калі офіс так пазітыўна адрэагаваў, ну, магчыма, будзе нейкая заява з боку офіса, якія падтрымаюць ідэю Павла Латушка быць кандыдатам, умоўна, на неіснуючыя выбары 25-го году, хаця я сумнеюсь. Ну так выбараў няма, магчымасці паўдзельнічаць у выбарах. Магчымасці паўдзельнічаць таксама няма. Ён ж так і напісаў, што я б паўдзельнічаў, але няма магчымасці. Ну а як жа Ціханаўская? Наш фармальна мае усе правы застацца прэзідэнтам без выбараў, бо выбару уже не было. Ну так яна застаецца. Ну, тут калі няма ніякіх ясных крытэрыяў, калі няма яснай сістэмы дзейнасці і ўзаемаадносінаў, ну будзе тое, што ёсць. Давайте вось, дарэчы, вернемся. Я думаю, что будзе цікава паназіраць, як будуць у гэтым накірунку працэсы развівацца, але давайте закранем, вернемся да вось гэта абмеркаванне і да вашых словаў про тое, што пасля, неважна у які там дзень канкрэтна гэты электаральны рытуал будзе праведзены, там 23 лютага, там ці 20 ліпеня, ці там яшчэ калі-небудзь, але вы сказалі, што ён пачне, атрымаўшы вот такую, можа быть, перапісаўшы пагадненне з грамадствам, дамову такую, ён пачне выпускаць, можа быть, большай колькасці палітвязняў. Па-першае, што дае вам падставы так меркаваць, што менавіта там тады ўжо такое, умоўна кажучы, масавае вызваленне можа быць. Па-другое, учора прагучалі ізноўку гэтыя словы, такія скаргі. Раней, правда, іх агучваў Васкрэсенскі, які ўсё жалаваўся на тое, што ніхто яму з боку дэмакратычных сілаў не дзякуе за тую працу, якую ён робіць у накірунку вызвалення палітвязняў. А вчора тое ж самае Лукашенко паўтарыў. І ні слова ўдзячнасці не сказалі, вот гэтае ўсе. На што яна яму? Што гэта за гульня такая? Ну, гэта не гульня, гэта яго рэакцыя заўсёды. Такая рэакцыя была, што ён там вось выпускае тых людзей, за якія там нібы павінны змагацца апазіцыя, яна настойвае на тым, каб было больш і больш санкцый, што гэта зроблена толькі і выключна дзякуючы санкцыям. Ну, якраз такі, ну, калі ён так шчыра думае, то працэс вызвалення палітычных вязняў можа спыніцца. Калі ён насамрэч, вось яго гэта абурае, і ён так нервова рэагуе на тое, што не жадае захад нейкім чынам пайсці на нефармальныя ўзаемаадносіны. Ну, узнікае пытанне, што важна, там, каб людзі выходзілі ці каб людзі не выходзілі. Неважна, пры якіх там умовах. Ну, але гэта доўгае пытанне, хаця мы неаднакратна пра гэта казалі. Наступнае, што мне дае падставы казаць, што будзе больш людзей будзе вызвалена, альбо там напярэдадні выбараў і ў тракце выбарчай кампаніі. Это пэўныя сімвалічныя крокі, бо 25 год, вось гэта электаральная кампанія і пераназначэнне Лукашенка на прэзідэнта, гэта умоўна будзе дадатковым сведчаннем, што адбылася перамога, што вось сістэма стабілізавалася, ну і што не мае сэнсу далей там людзей, якія знаходзяцца ў вязніцах, ціснуць, хаця гэта яшчэ раз падкрэслю, не азначае, што будзе зменена характар функцыянавання сістэмы. Ён застанецца такі полутаталітарны кантроль, ніякай прасторы дзейнасці для незалежных СМІ, ўсё будзе на тым узроўні, на якім сістэма пачала функцыянаваць пасля 2020 году. Ну, але ўжо людзі, якія адседзелі
і немалыя тэрміны, і людзі, якія там у вязніцах і напісалі паданні, ўжо не ствараюць такой пагрозы, бо гэтая пагроза і ціск на людзей быў неабходны, каб паказаць моц і здольнасць контроля. Здольнасць контроля была прадэманстраваная праз паспяховыя выбары 25-го году. Ну, і як такі жэст нібы добрай волі выпусціць людзей і такім чынам замацаваць вось новы палітычны кантракт. Это, ну, на маю думку, логіка, на аснове якой Лукашенко дзейнічаў усе гэтыя гады. А яшчэ раз падкрэслю, што гэта не будзе тычыцца людзей, якія, ну, прынцыпова кінулі яму выклік. Гэта будзе тычыцца вось такіх актывістаў сярэдняга звена, ніяк не тых, хто там моцна дэстабілізаваў сістэму ў 2020 годзе. Ну да, але апошнім часам нешта ізноўку актывізавалася вот гэтая там спрэчка, дыскусія, выказванне меркаванняў, а пойдзе ён увогуле на гэтыя выбары ці не пойдзе. Ён часта любіў падчас папярэдніх гэтых электаральных рытуалаў там гуляцца ў тое, а можа пайду, а можа не пайду, але падчас гэтага вось падрыхтоўкі да 25-го года гэтыя ўжо гэтыя яго гульні набылі ўжо, ну, зусім гратэскны варыянт. То пайду, то ой, вы так не понялі, можа і не пайду, то вам трэба прывыкаць да думкі, што іншы будзе прэзідэнт. Вот Чалы днямі как бы пацвердзіў сваё меркаванне, што не пойдзе, хопіць яму ВНС, трэба как бы кіраваць, але ні за што не адказваць і гэтак далей. Варта ўвогуле спрабаваць неяк так угадаць, што далей будзе, ці тут не ва ўгадванні справа? Это абсалютна ясна, што пакуль ён жывы, ён будзе кіраваць краінай як прэзідэнт. І ўсе гэтыя... То есть нават кіраваць, але з крэсла старшыні ВНС? Ну, ніякай там ВНС не мае ніякага значэння па сутнасці. Той праект, які яны намагаліся зрабіць пасля гульні з Масквой і маскоўскага ціску, гэтых сочынскіх дамоўленасцей, зараз ніякага сэнса, ніякага значэння не маюць. Стварэнне, ну, больш таго, калі разважаць лагічна, стварэнне двух нейкіх цэнтраў, прэзідэнцтва і там гэты прэзідыум, гэта небяспечна для сістэмы кшталту там беларускай ці пуцінаўскай. Павінен быць адна асноўная структура і чалавек, які канцэнтруе не толькі рэальную сілу, але таксама і сімвалічныя прыярытэты. Но у нас сфарміравалася монархічная сістэма. Монархічна ў тым сэнсе, што кіруе краінай адзін. Ён называецца прэзідэнтам, але з грэцкага монархія, чалавек, ну, не монархія там, якія мы прывыклі называць там імператар ці там цары, каралі, а чалавек, які канцэнтруе ў сваіх руках па сутнасці абсалютную ўладу. Усё гэта і у ідэалагічным сэнсе важна, і ў сімвалічным сэнсе, і ў палітычным. Ні з кім ён не будзе фармальнай уладай, нават дзеліцца ў галаве такога няма і не будзе. Гэтая сістэма залежыць ад ягонага існавання, пакуль ён жывы, пакуль ён у стане функцыянаваць, ён будзе заставацца на пасадзе прэзідэнта. Усе гэтыя там спекуляцыі адносна яшчэ, якія раней былі там казахскага сцэнару, што там ось Назарбаев сышоў з пасады прэзідэнта, захаваў за сабой функцыі ў Радзе бяспекі, але яны былі звязаныя з тым, што Назарбаев не быў у стане выконваць усе функцыі прэзідэнта. Гэта быў вынік фізычнай вычарпанасці і нездольнасці. І перадаў уладу фармальна Такаеву. Тут нічога такога на сённяшні дзень няма. Калі будзе цалкам кепскае здароўе, калі ўжо не будзе магчы хадзіць на сваіх дваіх, то тады ўжо будуць думаць пра сцэнар. 25 год абсалютна для мяне відавочна, што ён застанецца на пасадзе прэзідэнта. І думаю, што такія спекуляцыі гэта не сур'ёзна, гэта не прафесійна на сённяшні дзень, і на маю думку, асабліва калі мы бачым, што ёсць у Расіі і як разгортваецца сітуацыя ў Беларусі.
Ну і можа быть на завяршэнне там прысутнічаў на гэтай нарадзе узгаданай старшыня КДБ і звяртаючыся менавіта да яго Лукашенко сказаў, што дарэчы, вось вы узгадалі па адмысловым дэкрэце, які прыняты ў 21 годзе, уже Лукашенко з'яўляецца кіраўніком КДБ. Не трэба гэта забывацца, што прэзідэнта нават функцыі фармальна і кіраўніком войскаў з'яўляецца і кіраўніком спецслужбаў на сябе пераключыў усе функцыі, то бок фактычна, ну як сысці з пасады, да гэтага невядома нават, ну паглядзіце, з фармальнага пункту гледжання, ну я не бачу нейкага закону уставы, якая прапісвала функцыі кіраўніка прэзідыума ВНС. Ну, фармальна іх не было апублікавана, іх нідзе няма. У сэнсе закона павінен быць закон аб ВНС. Прапісаны, напісаны, яго няма. Ну, пра ВНС там у Канстытуцыі ёсць, але якія функцыі выконвае прэзідыум, палітычныя функцыі, якія роль функцыі выконвае кіраўнік прэзідыум, старшыня прэзідыум. Іх няма, яны павінны быць прапісаны, як, напрыклад, у Канстытуцыі СССР было прапісанае там кіроўная функцыя партыі, так, там палітбюро, але быў таксама вось што за што адказвае там прэзідыум Верховнай Рады, якія функцыі, прызначэнне старшыні рады міністраў, усё гэта вось было прапісана. У Канстытуцыі з 23-го году, 22-го гэтага няма і няма адпаведнага закону. То фактычна гэта нейкая абсалютна аморфная неправавая структура, хаця ў Канстытуцыі умоўна пра гэта ёсць. Да гэтага яшчэ ёсць і Рада бяспекі. Так, як таксама орган, які ўключовае ў крытычныя моманты пачынае кіраваць як калектыўны прэзідэнт. Таму яшчэ да сённяшняга моманту ёсць такая прававая неразберыха і перакідвацца, зразумела, у такіх умовах ніхто не збіраецца пасадамі. Ён застанецца прэзідэнтам. Ну так вось, там, значыцца, прагучалі такія словы. Так, адкрыты заклік Лукашэнкі да старшыні, хай сабе там, я не ведаю, як тады там, першага намесніка галоўнага старшыні КДБ раскрываць як мага больш загавараў. Так і прагучала. Яны павінны канкрэтных фактаў злых намерэній палітычных праціўнікаў. А то ж, кажа ён, мы обычно вот так в кучу все соберем и сидим, над златом чахнем. Надо показать, пусть люди знают их позицию. У нас же ж куча материалов. То есть зараз яны пачнуць такую кампанию, может быть, обливание брудом усіх, кого только можно, хотя и так уже ж как бы обливают. Я думаю, что вось два продукты будуць прадаваць заставшемуся электарату, гэта стабільнасць, так, вось, і барацьба з карупцыяй, што, ну, як же без барацьбы з карупцыяй. Ну, это ж уже с 94-го года, да. Другое, вось, што вось паўсюль ворагі, і што я і моя команда, мы баронім вось гэтае чыстае неба. Это японскі шпіён, потым там у 30-е годы. Ну, гэта ж таксама тэза такая звыклая, як заўсёды. Я гатовы сысці, але чым бліжэй да электаральнай кампаніі, тым больш пагрозаў, і як жа ж я магу сысці, калі пагрозаў столько? Ну, паслухайце, вось это псіхалогія ўсіх манархаў, усіх дыктатараў. Варта прыгадаць таго ж і Івана IV Грознага, пра якога мы там узгадвалі, які ўвесь час уцікаў у Каломну, і потым жыхары Масквы цэлыя з баярамі пасылалі
дэлегацыі, на каго ж ты нас цар бацюшка пакінуў, вось вярніся. А ён глядзеў стакаломны, хто там як сябе будзе паводзіць. Потым головы рубіў. Тое ж самае ж Сталін рабіў некалькі разоў, казаў, што я сыходжу з пасады сакратара. Так там же ж яшчэ да любой даты выбараў, якая б не была, нават калі 23 лютага, там же ўжо прызначылі чарговае пасяджэнне вось гэта ўсё беларускага народнага хурала. Ну ён будзе там вот пакліканы. Там же ж усе стануць, упадуць на калені і будуць крычаць не пакідай нас. Гэта ўжо такая псіхалогія, я ўжо стаміўся, я сыходжу, я не трымаюся сінімі пальцамі, вось выбераце іншага, і это ж такі цяжар, як Путін там памятаеце сказаў, я тут як раб на галерах там 8 год, бедны такі, так що возьми, сыдзі. Не, это просто ўжо такі характар бачання сябе і ментальны, што вы ж без мяне прападзеце, ну куды ж я ад вас сыду. А народ будзе вось прасіць, што так, вось мы давяраем прэзідэнту, магчыма, нават будуць збіраць, як гэта рабіліся з Канстытуцыі, дыскусіі вялікія па Канстытуцыі, што так, у такой цяжкі час там, ну, нельга сыходзіць, гэта ваш абавязак. Это гульні, маніпуляцыі. Ну і, канешне, паралельна з гэтым, як усялякі дыктатар, ён глядзіць, а хто ж там варухнецца, хто ж там раптоўна пачне праяўляць нейкія там амбіцыі, жаданні. Можа там сілавікі пачнуць думаць, можа там вось нам трэба падумаць пра свайго кандыдата. Это візантыйскі характар кіравання, ну і не толькі характары, якіх абсалютна звычайны для дыктатараў, таму дыктатары так і трываюць, што яны маніпулююць прасторай, маніпулююць атачэннем, ствараюць вось такія мнімыя пагрозы сыходу, але насамрэч нікуды сыходзіць не. Яшчэ раз падкрэслю, пакуль ён жывы, пакуль ён... Ну з гэтым зразумела, але у нас жа ж куча матэрыялаў, кажа ён старшыні КДБ, давайте іх вываліваць. Гэта будзе просто такая я не ведаю, як акцыя по апаганьванню і чырненню, ці это новыя завочныя суды? Не, думаю, будуць фільмы нейкія аля таго, што рабіў Туронак з гэтымі запісамі, там і пра апазіцыю, пра фонды, пра фінансы, грошы, пра дэстабілізацыю. Ну, просто вось гэта ясна, што простыя матэрыялы без апрацоўкі яны не будуць нікому цікавы. Вось фільмы, якія будуць потым тырыжавацца нават апазіцыйнымі СМІ, это рэч вельмі добрая працуе. Дарэчы, вось нейкіх такіх расследаванняў ужо месяц там 4 не было, то бок яны рыхтуюць хіба вось матэрыялы і пэўныя інфармацыйныя рэсурсы для таго, каб перад кампаніяй ось узмацніць ідэалагічны прэсінг, паказаць тэрарыстаў, як іх вербавалі, як іх там намагаліся перакінуць у Беларусі, будуць фабрыкаваць справы, ну, просто стварыць інфармацыю. Ну, зразумел. Чакаем новых фільмаў. Ігор, что-то там твой товарищ майор как-то вот спит. Давайте, ну не на гэтага ж типа там кинематографиста Азаронка разлічваць у такой сур'ёзнай справе. На што ён здатны? То ли здатны толькі абпліваць тэлевізійны экран. Ну давайте ўжо там з товарищем майором у суседнім кабінеце там якія-нибудь новыя пашпарты новай Беларусі надрукуйте на прынтэры ці яшчэ што-небудзь. Работайте, ребята. Дзякуй вялікі, Павел Усаў. Мы таксама адпрацавалі сваё. Яшчэ раз звяртаюся да ўсіх. У нас больш амаль 1200 гледачоў на канале у дадзены момант, таму подписывайтеся на телеграм-канал Павла Усава і не забывайте про YouTube канал Еврорады. Подписывайтеся, расшэрвайте, ну і пішыце свае каментары. А мы яшчэ з вами паговорым і вернемся. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.